Добрый дзень усім добрым людзям. Вось, здаецца, звычайная мыйка. Але калі паглядзець, каналізацыя, вось каналізацыя, і каб яна працавала, стаіць незвычайная помпа. Таму што каналюга пайшла паверху, і там недзе яна сустракаецца з асабной, там уже лініі, недзе там далей. Вось скрынка ад гэтай помпы. Тут усё добра, візуальна нам показана сама, усе яе магчымасці, якая тут яна можа нам дазволіць. Нават ёсць графік, і на то, што яна вельмі эканомная. Напісана, што тут якасць нам гарантуюць расійскія інжынеры. Но мне здаецца, гэта кітайскі выраб, штосьці так. Але тым не менш, усё тут як трэба пазначана. А вось і сама помпа. Прычым яна можа нам выкатаць до 80 літраў у хвіліну, можа падняць на 5 метраў, і па гарызонту яна можа 50 метраў ціснуць. І ўсяго-навсяго набярэ 200 ватт. Зараз паспрабуем уключыць ваду і пачуем, як яна загудзе. Помпа працуе такімі перыядамі. Яна напаўняецца, паплавок, відаць, спрацоўвае, высмакча і зноў чакае, пакуль запоўніцца. Гэта добрае і зручнае рашэнне дзе-небудзь на вёсцы паставіць, дзе каналізацыя далёка. Напрыклад, як у гэтым памяшканні. Каналізацыя высокая і далёка, але вось такая невялічкая помпа, прыкладна 20 на 30 і вышынёй 15 сантиметраў, дазваляе нам вырашыць гэта пытанне. Прычым тут вада, дыяметр трубы пад 40 мм, што можна выкарыстоўваць, нават вось яны выкарысталі такую трубу поліпрапіленавую. Усім всяго найлепшага, каб все было без працечак.